Кузьма Чорны – вялікі раманіст, які за 2 гады мог напісаць 3 раманы, згубіць рукапісы і стаічна ўзяцца за новую працу. Равеснік 20-го стагоддзя, у 18 ён перажыў Першую сусветную вайну, у 38 хвалю крывавых рэпрэсій, а ў 41 год сустрэў Другую сусветную. І ўсё гэта паспеў занатаваць, зрабіць мастацтвам. Сапраўднае імя пісьменніка Мікола Раманоўскі. Упершыню ён падпісаўся як Кузьма Чорны ў 23-м годзе ў газеце «Савецкая Беларусь». Чорны – гэта вулічная мянушка дзеда пісьменніка, Міхася Парыбка. Той быў вядомым майстрам-сурвэтачнікам, а ўвесну абавязкова вадзіў унукаў у Скіпіёўскі лес назіраць за прыродай. З першай жонкай Зінаідай Кобрык Чорны пазнаёміўся ў 25 гадоў падчас літвечарыны ў Слуцку. Яна пісала вершы пад імем Іда Чырвань. Каханне ўспыхнула хутка. Яны ажаніліся праз 2 месяцы пасля знаёмства. Па ўспамінах сяброўкі Іды Кузьма забяспечыў жонку ўсім. Набыў ёй добрае паліто, чаравікі, сукенкі, капялюш. Абедалі ў рэстаранах. Ездзіла Іда толькі з рамізнікам, тагачасным конным таксі. А потым стала дрэнна сябе паводзіць, завяла непрыгожыя знаёмствы. Чорны пра гэта даведаўся і хацеў засіліцца. Сябры ўратавалі. Але ёсць і іншая версія. Гэта Чорны разлюбіў жонку, пазбягаў сустрэч з ёй і хацеў адкупіцца грашыма. Як бы там ні было, Іда вярнулася да бацькоў і яшчэ двойчы выходзіла замуж. У 26-м годзе ў папулярным літаб'яднанні «Маладняк» адбыўся раскол. З яго выйшлі самыя таленавітыя пісьменнікі, якім абрыдла пралетарская ідэалогія. Элітнае мастацкае аб'яднанне ўзначаліў Кузьма Чорны, назвалі яго «Узвышшам». Узвышшаўцы верылі ў чыстае мастацтва і пратрымаліся нядоўга. 5 гадоў. Іх хутка ўзненавідзелі ідэолагі. Адных узвышшаўцаў арыштавалі, Дубоў, Капушча, Бабарэка, іншых прымусілі падпісаць асуджальны ліст. Чорны таксама паставіў подпіс, а праз некалькі гадоў трапіў у турму. У 37-м годзе НКВД сфабрыкавала справу СВБ, Саюза вызвалення Беларусі, які нібыта хацеў знішчыць савецкую ўладу ў БССР. Па гэтай справе ў адну ноч расстралялі 22 пісьменнікі. Па гэтай жа справе арыштавалі ў 38-м годзе Кузьму Чорнага. Выйшаў па лекі хворай жонцы і прапаў. Яго катавалі. Чорны пакінуў пра гэта жудасныя радкі ў дзённіку, першы з беларускіх пісьменнікаў. У турме ён трымаўся 8 месяцаў, з якіх 6 адседзеў у адзіночнай камеры. Урэшце яго выпусцілі, пры ўмове, што Чорны будзе сведчыць на судзе супраць пісьменніка Фёдорава Чарнушевіча. Але на працэсе Чорны адмовіўся ад сведчанняў. Больш за тое, заявіў, што даслаў на імя Панамарэнкі ліст з апісаннем, як менавіта тыя сведчанні выбівалі. Кузьма Чорны працаваў над некалькімі творамі адначасова, пару гадзін праводзіў над адным сшыткам, пасля перапынку, пахадзіўшы па пакоі, сядаў да іншага. Пасля арышта Чорны адразу ўзяўся за працу. За 2 гады напісаў 3 раманы і навуковую работу, даследаваў новую зямлю Коласа. У першыя дні вайны рукапісы згарэлі. Уласна, у ваенны час Чорны працаваў у газеце «Раздавім фашысцкую гадзіну». Ён скардзіўся, як чорнарабочы, пісаў і пішу бесперапынна публіцыстычныя тэксты без подпісу. Друкуюцца, ўстаўляюцца ў тэксты рэзалюцый, а я хаджу спрацаваны, хворы і жыву ў катуху. Пасля інсульту ў 42-м годзе Чорны стаў губляць зрок і ўсё адно браў аркуш паперы, клаў трафарэт і, намацваючы пальцамі літары, працягваў пісаць. Так ён стварыў раман «Пошукі будучыні».